Вітанки, вітанки. Так, стрим уже пайшоў, я бачу, здаецца. Давайте послухаем, як ён гучыць. Як ён гучыць? Ну, нібыта нармалёва гучыць. Так. У чаце ёсць сігнал. Пэўна, чатик працуе як трэба. Карацей, паноўныя, мы сёння пачынаем праходжанне суперскай гульні. І мало таго, што суперскай гульні, так яшчэ і суперскай гульні з беларускім перакладам. То бок, раптоўна для сябе я дазнаўся, што у Silent Hill 3 ёсць беларусізатар. Капец! Таму што Silent Hill 3 ён адзін з 3 найлепшых Silent Hill'аў. Я туды яшчэ адношу 4, то бок першыя 4 Silent Hill'ы мае улюбёныя. Але ось 3 гэта, ну, кананічная тройка. Максімальна легендарная гульня. Просто суперска зараз будзе. Ух! Так, давайте я яшчэ падрыхтуюся, напишу тут, замацую паведамленне ў чатик. А вы пакуль паслухайце саунд. Боже, які саунд! А Кіра Ямалка просто боженька. Так. Жаль, што, бляха, а я не ўзяў. Мне сёння ў якасці чагосьці зялёнага. Ой, святло зялёнае, анімацыя зялёная і пітво не зялёнае. Ах. Так. Джинк. Шо? Цибулька, авокадо. Все. Паведамленне замацаванае, можна пераходзіць. Шпынк. Не сюды. Вось сюды. Вітанки, вітанки, Арагана. Ярагана кажа таксама, жэрце штосьці зялёнае. Ну, пакуль што зялёнага няма. Яблык. Там яшчэ, здаецца, былі агуркі, але нідзе мне прынесла яблык. А, ну, ўжо няма агуркоў. Все, карацей, мы цалкам падрыхтаваліся. Можна залятаць у гульню. Ох. Всем вітанки ад Недзі. Понеслася.
насалоджваемся. Ожух, на якая файная гульня. Ну, вядома, тэкстуры не пераклалі беларускай, але субтытры тэкст беларускі. Дзе я? І вось мы дзесьці, хутчэй за ўсё, у Silent Hill'е. У першую чаргу нам трэба даць рады з кіраваннем. Кіраванне гэта заўжды найбольш складаная частка Silent Hill'а, таму што яна наўмысна зробленая нязручна, каб нам было цяжэй перажыць усе тыя жудасці, якія з намі здарацца. Лялька-трусіка. Не, гэта касцюм. Паўсюль будзем хадзіць і клацаць не толькі таму, што нам цікавы лор Silent Hill, а яшчэ і таму, што трэба пачытаць літаральна ўсе беларускія субтытры. Так. Паўсюль, вядома, жуда, іржа і усялякая гэткая, што, ну, як яно і мусіць быць у Silent Hill'е. Хізер у нас упэўнена бегае, але стамляецца падчас гэтага дзеяння і запыхваецца. Так. Сувенір авеню. Ой. Ой. Замок зламаны, не адчыняецца. О. А сюды прайшлі. Гэта Silent Hill. А значыць, трэба тыркацца літаральна ў кожную дзвер. Максімальна абавязкова. Таму што паўсюль можа быць схаваная нейкая дробязь, без якой насамрэч нельга будзе прайсці далей. Таму зазіраем у кожную адну дзвер. Ну, на пачатку, як я разумею, гэта не абавязкова, таму што зараз у нас самы пачатак. Гульня яшчэ фактычна не пачалася. Але якія лялькі. Жудаснаватыя сувеніры. Так, ну што, вяртаемся да тых жэўжыкаў страшных. Ай-яй-яй. Абеглі. Карусель шчасця. Ух, пролезлі неяк. Ля! Зайцатрусы. Гэта не зайцатрусы. Ай-яй-яй-яй. Гэта сабакі. І не толькі сабакі.
Так а куды тут бегчы? Яшчэ нейкія бензапільныя мужики. Ух! Зачинена. А ось тут так и не зачинена. А, ляльки, ну так. Гэта абсалютныя зайцатрусы, прычым гэта ну ой, нейкія крыкі. Гэта адна з адметных рыс усёй серыі Silent Hill, то бок гэтыя зайцатрусы яны сустракаюцца шмандзе. Але ўпершыню, здаецца, з'явіліся менавіта ў трэцяй частцы. Не ўпэўнены, але здаецца, што так. Вось мы і скончыліся. Але ж не. Насамрэч гэта быў проста сон. Божухна, якая стылёвая графіка. Якая анімацыя твару. Малаточак праходзіць чацвёртую, а вось гэта трэцяя. Вось тут так і яны з'явіліся. А ў чацвёртай яны ўжо таксама былі, то бок там яны ўжо сталі адметнай рысай. Мы прачнуліся ў нейкім супермаркеце. Гандлёвы цэнтр, і за намі хтосьці назірае. Dad, it's me. Yeah. Sorry I didn't call sooner. Yeah, I guess I was. Anyway, I'm coming home now. Oh, I didn't get that thing you asked me to. Okay. Okay, I will. I love you too, Dad. Ти що, мужик? Що тобі треба? Heather, I need to speak with you. My name is Douglas Cartland. I'm a detective. A detective? Really? Well, nice talking to you. Hold on. There's someone that wants to meet you. Just let me have an hour. No, half an hour of your time. My daddy always told me not to talk to strangers. This is very important. It's about your birth. I'm not interested. Якость просто лютая. То бок адчуваецца, колькі грошай сюды ўвалілі. Do I have to scream? Sorry. I'll wait here. Як ж ты задзёў, мужик? Дэтэктывы і папарацы — гэта проста бяда. Божухна! Якое ўсё кайфовае. То бок адчуваецца, што вось першы Silent Hill гэта была піпец які эксперымент. Ён стрэліў. Другі Silent Hill туды ўжо далі грошай, добра так. Ён яшчэ ранчэй стрэліў. І сюды грошай увалілі столькі, што, бляха,
глядзіш на гэтую графіку, на гэтую анімацыю, я аж здзіўляешся, бо люта якасна. Гэтак выглядаюць у нас мясцовыя захоўванні. І гэты дэтэктыў нас, вядома, пераследуе. Нам гэта, вядома, не падабаецца, таму замест таго, каб выходзіць у дзверы, мы вылезем праз вакно. Галоўнай гераіня гэтай часткі Silent Hill у нас Хізер, і адпаведна ўсе жудасці, якія нам будуць сустракацца, будуць звязаныя ў першую чаргу з жаночымі жахамі. Мы адразу ж пачынаем з адпаведнага жаху, з жаху пераследавання. То бок нейкі таемны скатыняка нас дзеля чагосьці пераследуе і штосьці капае на мазгі. І мы збягаем. І зараз будзем хавацца ад яго, тыркаючыся ў кожнай дзверы, вядома, таму што гэта Silent Hill, у гандлёвым цэнтры, ужо пасля яго закрыцця. Так, як нам раўняць камеру? Не гэтак, не гэтак. На тап. Ліхтарыка ў нас няма. Таму ўсё, што мы можам рабіць, гэта тыркацца. Чуць, якая цішыня. Афіцыйна пачаўся хор. Спадзяюся, вам, дарэчы, добра чутна, што гэта менавіта цішыня. Вітанкі, фейк Мандрейк. Мы мала таго, што ў зачыненым гандлёвым цэнтры, так тут яшчэ і брудна, то бок мы зайшлі ў нейкую яго частку, якая закінутая, але вось там хтосьці штосьці размаўляе. Пісталет. Який капець. Get the hell away from me! Все ж застрелили. Ух. Ні халер собі. This thing. Гэта дакладна не чалавек. І гэта не касцюм. Гэта монстр. Хе-хе-хе. Зазірнула ў краму. Так бы мовіць. Так, што ў нас тут у гэтай гульні трэба сачыць за тым, як галоўная гераіня варочае галавой. У нас нічога не падсвечваецца, і тое, што мы можам падабраць, нас абазначаецца вось паваротам галавы галоўнай гераіні. Вось яна на штосьці глядзіць,
Мы такие подходим и берем кули. Тут яна таксама на штосьці глядзіць. А, тут кагосьці зжэрлі. Вядома, у паліцыю мы таксама не можам патэлефанаваць. І плюс да ўсяго нас яшчэ пераследуе нейкі дэтэктыў. Карацей, вечар трошкі непрыемны. Так, тут здаецца ўсё. Асцярожна ідзем далей. Так, куды мы выйшлі? Зараз будзем тыркацца ва ўсе дзверы, але спачатку возьмем мапу. Central Square, шопінг-цэнтр. Божухна, які ён здаравенны. Як нам гартаць паверхі? Ці можам мы гартаць паверхі? Вось у нас мапа ёсць. А, во. Які ж ён здаравенны, божухна. А дзе мы знаходзімся? Вось там галіюн, у якім у нас было захоўванне. Мы зараз прайшліся. Вось тут мы зайшлі, прайшліся сюды, выйшлі сюды. Ці як? Ну так. І вось мы там прайшлі, зараз мы вось тут, так, адпаведна, мы каля сходаў. Вось гэта у нас сходы. Адразу вучымся арыентавацца на мапе, таму што на мапе мы не абазначаны. Гэта у нас зрэзка да таго месца, дзе мы ўжо... Халера! Ай! Откуль тут? Откуль тут собаки? Гэта было нечакана і непрыемна. І нас трошки падралі. І у нас зменшылася, вядома, ХП. З ХП таксама ёсць пэўныя фішкі, напрыклад, мы яго не можам бачыць. Вось у нас тут экран статыстыкі, леваруч, на якім абазначана колерам наш стан. Калі колер сіні, у нас усё абсалютна окей. Калі ён чырвоны, ўсё дужа дрэнна. Зараз ён жоўты, то бок дзесьці пасярэдзіне. Дзесьці мы ледзь жывыя, але пакуль што жывыя. Да то яны 100% шалёныя. Не можа, а 100%. Так, гэтыя дзверы зачыненыя. Каб глядзець уперад, нам патрэбна кожнага разу клацаць тап. Дарэчы, колькі у нас набойчыкаў? Зброя... 20 набойчыкаў. Ну, не тое, каб шмат. Давайте возьмем ножа, мабыць. Будем с ножом ходить. Непросто. Коридоры темные. Непрыемна імі швэндацца. Але трэба, таму што мы можам прапусціць штосьці, без чаго не пройдзем далей. Гэтак, на жаль, у нас працуе Silent Hill. Так, тут у нас сходы. Я люблю цёмныя калідоры. Але вось мне чамусьці здаецца, што Хізер не надта фанатка гэткага. Так, другі паверх. Халера.
Хто там вые? А, бляха, шо гэта? Ау! Лупаш яго, Хізер. О, залупашылі. Калі кагосьці мы лупашым, абавязкова яго трэба дабіваць, дабуцкаўшы нагой. Каб упэўніцца, што яно мёртвае. Інакш яно халера падымецца і схопіць за сраку. Так, дзверы памацаць жа ж. Як вы можаце заўважыць, за намі яшчэ крывавыя сляды застаюцца. То бок гульня піпец якая прапрацаваная. Туды далей мы пойдзем потым, мабыць. Спачатку паглядзім, што вось у гэтым калідорчыку. Зачынена. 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 Хтосьці зламаў усе замкі, так. Але насамрэч добра, што замкі зламаны, таму што калі б тут былі адчыненыя ўсе дзверы, колькі адчыненых дзвярэй, столькі ў гэтай гульні дадатковага жаху, таму што кожная адчыненая дзвер мае што-небудзь непрыемнае для нас. Таму, калі бачым зачыненую дзвер, радуемся. Ось, бляха, вось гэтая дзвер не зачыненая. А! Так. Бярем пісталет. Буцкаем. Фух, дабілі. Ля, штосьці падняў, але не паспеў заўважыць, што. Што мы паднялі там? Мы паднялі, во. Паднялі кавалак мяса. З дапамогай яго можна монстраў байціць. Так, штосьці мы яшчэ сюды глядзім, ці мне здаецца. Уважліва сочым, куды глядзіць наша галоўная гераіня. Вось яна кудысьці сюды глядзіць. Ці мне здалося? Не, здалося. Шматок аорты гучыць файна. Забайціць ворагаў бывае карысна, каб прабегчы міма іх, то бок яны будуць жэрці мяса, а мы такія тык-дык-тык-дык-дык. Пакуль што паходзім з пісталетам, таму што надта страшна, надта. У нас мала ХП, а кулі пакуль што ёсць. Чуеце, хтосьці бегае? Так, тут нічого небяспечнага няма. Не, тут у нас ёсць захоўванне, і тут у нас ёсць лекі. Нарэшце мы можам пахіліцца. І Хізер у нас глядзіць кудысьці сюды. Ага. Там мы бачым ключык. Драўляная платформа. Але рукамі дастаць нельга. Карацей, нам трэба неяк туды ўлезці і дастаць тое, што трэба дастаць. Спачатку мы пахілімся, вядома. Пынк. Во. Больш нармалёвы колер цяпер. Колькі у нас набойчка? Набойчка у нас 25.
Гэта файна. І зараз мы захаваемся. У Хізер нейкія дзіўныя думкі. І гэта не дзіўна ў гэткай сітуацыі насамрэч. Так, хутчэй за ўсё, калі мы зараз туды выйдзем, нас там будуць сустракаць, таму рыхтуемся маральна. Гэтыя дзверы таксама зламаныя. Эйці, зламаныя. Мёртвы жэўжук, якога мы забілі. Опа-па. Тут мы чуем велічэзных жэўжукаў. Божухна. Ага, зачынена. То бок сюды нам пазней трэба будзе пралезці неяк. Зачынена. А вось тут не зачынена. Гэта хлеб. Гэта хлеб, дарэчы, таксама стаў мемам. Не ведаю насамрэч чаму, але вось гэты выраз, гэта хлеб. У кам'юніці сайленд-хілаўскім стаў такім адметным. Часта выкарыстоўваецца нават вось у гэтым новым рэмейку ёсць ачыўка, гэта хлеб. Хлеба захацелася, ухваляю. А яшчэ, кром хлеба, мы тут узялі абцугі. І з дапамогай іх мы зараз улезем пад той паддон і дастанем ключа. І ключа, хутчэй за ўсё, дастанем воўня той крамы, у якую мы намагаліся зайсці і не зайшлі. Зверху ўсё яшчэ хтосьці тупае. Так, не пролазим. Інвентар. Рэчы. Выкарыстаць. А вось і ключик. Захавацца трэба. Захоўваемся. О! Божух, наколькі іх тутака. Ну іх у сраку. Давайте хутенько. Ключик выкарыстаць. Хух. Забеглі ўнутр, і тут нас, здаецца, яны не дастануць. Так, куды ты там глядзіш? На выхад глядзіць. Не, туды мы не пойдзем. Які выхад? Хізер, ты шо? О! А зараз у нас з вами будзе першая галаваломка. Silent Hill гэта не толькі монстры, гэта не толькі іржа і пачуццё адзіноты, гэта яшчэ і галаваломкі. Давайте, дзе там нашыя кнігі, якія мы падабралі? Вось яны.
дзе чым мы карыстаемся, каб дык а як у нас жа там курсору няма, як кіраваць галаваломкай? То бок курсор ёсць, проста мы яго не бачым. Выдатна. Галаваломка ускладнілася. Трошачкі. Навобмацак. Асцярожна. Во. Другая. Так. Першая. Чацвёртая. Божухна, гэта ж немагчыма. А калі... Не, стрэлачкі не працуюць. Вітанкі, Алексій, бай. Капец, мы сабе ускладнілі працу гэтым прышпілам. Так, чацвёртая, трэцяя, першая, другая. Першая. Бляха, задалёка. Давайте пятую достанем, там паглядзім, як выглядае тое, што на ёй намалявана. Дзе ў нас пятая будзе? Другая. У бок чацвёртая, пятая, вось. Ага. Так, трэба другую. Я кажу другую. Другую мы поставим замест. Не, вось трэцюю замест. Божухна, як цяжка. Курсора няма. Недзе там курсор ёсць, але няма. Лісточак паперы пад мышку. Ну, гэта аж люты хардкор. Давайте мы проста выцягнем, будзем намагацца зараз выцягнуць усе кніжкі сюды. Не ў слушным парадку, але ў нейкім парадку. І проста здагадацца, які пароль будзе. Чацвёртая. Бляха. Я бачу тут 2, 3, 7. Под мышку. Пятая. Третья, вон там четвертая, другая, першая, пятая.
Во, выцяглі ўсе. Давайте глядзець, якія у нас тут лічбы. Ну, дакладна ёсць двойка, дакладна ёсць сямёрка, дакладна ёсць тройка. А колькі нам патрэбна гэтых самых маць? О, дарэчы, я бачу набойчыкі. Тут у нас падказка. Набожны грэшнік і грэшны набожны, набожны грэшнік і грэшны набожны. Просто забяры гэтыя кнігі. Колькі нам трэба лічбачак? Так, вы хочаце сказаць, што я яшчэ і гэта не бачу? Ух. Слухайце, ну гэта не нейкая лухта. Давайте я паспрабую перазапусціць гульню. Наогул не разумею, што адбываецца. Карацей, тут у нас пазл, які трэба сабраць, але мы рухаем кніжкі курсорам, але мы не бачым курсора, таму што ён чамусьці не паказваецца. Давайте скарыстаемся легальным чытом, захаваемся адразу тутака. І я перазапушчу гульню. Дарэчы, адметная фішка гэтага перакладу. Ён дужа аўтарскі і ёсць, напрыклад, такая вынаходка, як экзіт. Экзіт. Выхад, то бок. Калі мы, не перазапускаючы гульню, дарэчы, перазойдзем, ці зменіцца што-небудзь? Экзіт. Ну, экзіт гэта one love. Гэта, вядома, не найцікавейшая халера, якая тут ёсць. Але не, курсора няма. Усё ж таки трэба перазапускаць. Але экзіт сапраўды кайфовы. Экзіт. Так, зараз пачакайце. Часовы экзіт. Зараз запусцім гульню нанова. У мяне аж твар застыў, як вы можете бачыць. Ну, са старымі гульнямі такое рэгулярна бывае. Здараецца кожнага разу, то штосьці працуе не так, як мусіць працаваць. Гэта ў нас уступ прышпільны. Так, ну шо? Ці спрацавала цяпер? Бляха, не спрацавала. Жорсткасць і гвалт. Ну, так. Так, карацей, нам трэба ўвесці што? Нам трэба ўвесці 2, 3, 7. Давайте просто паспрабуем іх увесці. Курсор быў. Толькі вось цяпер яго няма. 7, 1, 2, 3. Давай паспрабуем. Просто я ні халера ж не бачу. Курсора няма. Клацаю выпадковым чынам. Выпадковым чынам неяк трэба патрапіць у сямёрку.
Пры тым, што мы ўвогуле нічога не адупляем. Іх падсвечвае ў той момант, калі мы націскаем. На жаль. Ага. Так, зараз фіксуем. Калі мы заходзім, мы на чацвёрцы. Спакойна. Адпаведна, трошкі ніжэй. Бля, не атрымалася. Штосьці пайшло не так, спакойна. Сістэмны курсор. Ну, зараз мы паспрабуем на інтуіцыі прайсці, а потым, магчыма, будзем эксперыментаваць. О. А як? Я ж сокаў гарызантальна. Яно нейкім дзіўным чынам змяняе сваё месцазнаходжанне. Давайте карацей. 7, 1, 2. О, єс! Перемога! Давайте захаваемся некананічным чынам. Не праз знак, але захаваемся на ўсялякі выпадак. Ого! Каго мы тут сустрэлі? Hey, wait, what's going on? Where is everybody? Those weird monsters? They have come to witness the beginning. The rebirth of paradise, despoiled by mankind. What are you talking about? Don't you know? Your power is needed. How should I know? I am Claudia. So what? Remember me, and your true self as well. Also, that which you must become. The one who will lead us to paradise with blood-stained hands. Claudia, right? Did you do all this? It was the hand of God. Wait! Капец, які дурний дзень у Хізер. Що робиться? Анімацыі твару люцейшыя. Нават калі не ўлічваць тое, якога года гульня, нават па сённяшнім меркам яны аж ух. Так. Зноўку тыркаемся ва ўсе дзверы. У нас няма ніякіх звестак пра фінансавыя справаздачы Канамі, але, бляха, я ўпэўнены, у гэтую гульню яны ўвалілі столькі грошай, што божухна, яна такая смачная, такая прапрацаваная, такая якасная, што я аж не магу. Дарэчы, ці добра вам чутна гульню, скажыце, калі ласка. Ну, курсору няма, гэта таму, што мы ж гуляем не ў арыгінальную гульню. Мы гуляем у порт на кампухтар, які дапрацавалі піраты.
І таму вось такія невялічкія прышпілы не тое, каб надта псуюць нават уражанні. Можна грамчэй зрабіць, зараз зробім грамчэй. Бахнем вось так, каб вам добра было чутна. Все, полезли ў ліфт. Страшно. Так правильно, в гэтым самы смак. Опа. Радыё. Радыё гэта тое, з дапамогай чаго мы ведаем, што побач монстры. І мы трапляем у іржавую версію гандлёвага цэнтра. Is this a dream? It's gotta be. Not even a kid could believe in this. А там монстры. But when am I going to back up? І ўсё. І мы з вами потрапілі. Бляха. Адчапіся. Мы з вами адразу потрапілі ў бяду. Буцкай, буцкай. Дзесьці ў цемры нас грызе сабака. Нам амаль што адкусілі нагу так. Нас пагрыз нейкі сабака, і побач мы яшчэ чуем. Яшчэ як хтосьці кагосьці грызе. У нас 25 набойчиков плюс 2 набойчиков нібыта дастаткова, але ось хілак у нас не шмат. У нас одна хілка, пакуль што яе карыстаць не будзем. Мяса можна падкінуць, але мы, мабыць, лепш паспрабуем проста прабегчы. Ці застрэліць іх. Буцкай, буцкай. Пакуль другая не звярнула на нас увагу. А! Скотыняка. А! Да бляха, що ж ти будеш робити-то? Неяк неудало, ми з вами тут воюємо зараз. Де там? Де другі собака? Воюем мы не толькі з сабакам, а яшчэ з камерай. Гэта таксама адна з фішак Silent Hill. І з курсором, ну так. Дзе там ён ходзіць? Що у нас там по ХП і по набойчикам? ХП пакуль што ёсць. Зброю 10 тутака і 3 тутака, 13. Як там усё вые, божухна.
Так, на shift у нас, дарэчы, блок. Трэба, мабыць, будзе ім паспрабаваць скарыстацца. А! Навошта ты шпуляеш? О! Мы кудысьці зайшлі. О, мы набралі аптэчак. Гэта выдатна. І тут захоўванні. Ампула, гэта супер аптэчка. Вы паглядзіце, якое кайфовае захоўванне, якое тут стылёвае бясконца ўсё. Ух! Застрэліла дзверы. Ну так, трошки. Ну, іншы... О, ось, дарэчы, тут ёсць курсор. Іншыя людзі ў гэткай сітуацыі не проста застрэлілі б дзверы, проста заплюшчылі вочы, селі б на зямлю і пачалі шпуляць з пісталета ў столю. Я ўпэўнены. Таму не варта здзекавацца з нашай хізер. Давай тут і застанемся. Ну, насамрэч, калі гулялі ў дзяцінстве, прыблізна гэткія ж адчуванні і былі. Яшчэ дзве сабакі. Але яны штосьці жаруць. Давайте просто пробежим мимо. Бляха. А гэта ўжо не сабакі. І гэтых не сабак тут дзве. Ух. Гэты пакойчык я памятаю, гэта дужа добры пакойчык. Тут, па-першае, мы знойдзем яшчэ трошкі набойчыкаў, аптэчку, а галоўнае, што мы тут знойдзем... А, яшчэ набойчыкі, сур'ёзна. А галоўнае, што мы тут знойдзем, гэта, вось, зараз нам распавядуць. Увага, калі пакідаеце пакой, пераканайцеся, што святло выключнае. Мы з вами выключым святло і бачым, што ў нас тут паміж палічкамі ёсць ліхтарык. Я не ўпэўнены, але, хутчэй за ўсё, можна не знайсці ліхтарык і ўсю гульню хадзіць без яго. Божухна, вы паглядзіце, які ён атмасферны. Адразу плюс 50 000 да атмасферы. Просто лютата, вы паглядзіце. Супер кайфова. Цяпер нам трошкі менш страшна, але толькі трошкі. Фішка ў тым, што гэта ўсё яшчэ Silent Hill, і нам з вамі ўсё яшчэ трэба памацаць літаральна ўсё, кожную дзвер. Каб знайсці шлях кудысьці, куды мы яшчэ не ведаем. Ух. Дарэчы, а гэта той самы пакойчык, які ў нас быў на пачатку. Ці не? Здаецца, гэта ён. Ну, то бо глядзіце, вось тыя палічкі, вось тут мы забілі першага монстра нашага. Вядома, яно цяпер выглядае трошкі больш брудна, але... Так, вешалка. Але
Штосьці жудаснае тут адбылося. Але дзякуючы таму, што мы тут былі, мы ведаем, што нам трэба прайсці вось сюды. Ага. А прайсці вось сюды у нас не варыянт, таму што тут, бачце, як яно забіта. Не проста дошкамі, а халера нейкімі сталёвымі плітамі. Фейкмен Дрейк, насамрэч, менавіта ў гэтым зараз наш сюжэт. Зараз мы займаемся тым, што намагаемся проста дайсці да хаты. Нам трэба выйсці з супермаркету і прайсціся яшчэ некаторымі гарадскімі лакацыямі, проста каб дабрацца да хаты, да бацька, далей ад усяго гэтага. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Мансім, мансім. Ухіляемся. Глядзім наперад. Не, гэта не бэктрекінг, гэта уперад трекінг. Бэктрекінг гэта быў бы, калі б у нас спачатку было тое, што мы ідзем з дому сюды, а потым адсюль дадому. Так, собаки нас пераследуюць. Адсюль мы выйшлі, я памятаю. Тут мы забілі сабака. Гэтыя дзверы зачыненыя. Зачыненыя. Тыя, здаецца, адсталі трошкі. Таму давайте мацаць дзверы. Зачыненыя. Пайшоў за хлебушкам, ну, менавіта яно. Ля, ходзіць. Скотыняка. А мы яшчэ ніхая не бачым. Буцкай, буцкай. Забуцкалі. Ух. Поспехаў. Ниндзя пошла швэндацца. Як заўжды. Так, тут зачынена. Тут зачынена. Ёсць адчуванне, што нам трэба ісці нейкім іншым шляхом, але не з гэтых пакойчыкаў. Так, ну тут мы былі. Давайте захаваемся яшчэ. Чаму чацвёртая гульня выглядае горш за трэцюю? Таму што чацвёртая гэта быў зноўку эксперымент. У нас была першая эксперыментальная. Потым другая, трэцяя былі развіццём першай, а потым чацвёртая зноўку эксперыментальная. Таму яна выглядала дзіўна, адчувалась дзіўна, працавала дзіўна. І тым не менш яна была кайфовая. Ідзі ў сраку, сабарна. Давайте паглядзім, можа тут кудысьці яшчэ можна. Бляха! Колькі іх тут така? Іх тут 3? Ретрит? Іх тут 3? Які капец. А куди нам? Може сюди? Не, тут зламана. Яны яшчэ і пераследуюць нас.
О, сюды можна. А што гэта? А гэта туалеты. Во, жухна, гэта туалеты. Гэта не рэмайстер, гэта порт на ПК, дапрацаваны піратамі. Бляха. Мы пагрукалі ў закрытую кабінку, нам хтосьці адазваўся. І там адчынілася. Божухна. Ну, ўжо не занятая. Хто б тут не быў, і ён выбухнуў. Ugh, forget it. This is way too gross. Who would even think of doing something so disgusting? Гэта, калі хто не зразумеў, у нас адсылка на другую гульню, на Silent Hill 2, таму што у Silent Hill другім галоўны герой без пытанняў саваў руку ва ўсе брудныя шчыліны, унітазы, як толькі заўгодна. Хізер у нас не гэткая дурная. Так, ну шо? Пабеглі далей. Дарэчы, як у нас па ХП? Нас там трошкі... Нам трошкі далі ў плечы, таму давайте пахілімся. Набойчыкаў. Колькі ў нас набойчыкаў? О, у нас нармалёва набойчыкаў. Бляха, калі яны сюды прыйдуць, гэта ж будзе капец. У тым сэнсе, што тут дужа невялічкае месца. Зачынена. Ой-ой-ой-ой. Ухіляемся, ухіляемся. Зачынена. Ну, а тут мы былі. Бляха. Шосьці мы згубіліся. Давайте паглядзім на мапу. Так. Дзе мы беглі? Вось тут мы прабеглі, вось тут мы захоўваліся, там у нас зачынена. Зачынена. Вось там мы выйшлі з ліфту, зачынена. Вось тут мы прабеглі, тут сцяна. Так. Сюды можна зайсці. А сюды зайсці нельга. Так пачакайце, а што мы прапусцілі? У школе кабінак не было, жах. Ну так, у мяне, я дакладна памятаю, таксама ў школе кабінак не было, былі толькі перагародкі паміж адтулінамі ў падлозе. Як штосьці мы прапусцілі з вами. Давайте глядзець. Тудема, сюдема, тое, сёе. Вось літаральна адсюль нам бы зараз прайсці на сходы, вось туды, але там дзвер забітая. Вось яна закалочаная. І адтуль яшчэ хтосьці грукаецца. Трошкі страшна было, дарэчы. Хтосьці грымнуў з таго боку. Ліфт? Ну, давайте паспрабуем прабегчы ў ліфт. Яшчэ можна штурхнуць вось тую дзвер. А, мы яшчэ не паспрабавалі зайсці ў жаночы. Бачыце, мы зайшлі ў жаночы, а яшчэ можна зайсці ў чалавечы, магчыма. Мужчынскі, то бок.
Уважліва глядзім на мапу. Уважліва глядзім на мапу. Давайте захаваемся на всякі выпадак, бо страшно. Страшно насамрэч, що піпец. Дуже люблю гэтую гульню. І пабеглі. Да пабачэння. Сюды мы тыркаліся, там нічога. Зламана. Зламана. Гэта туалет жаночы. Адзначылася, што мы так тыркнуліся, зачынена. Налево і вышэй ад ліфта. Так, я бачу, што там мы не тыркнуліся ў дзвер. Трэба будзе памацаць. І вось яшчэ ёсць дзверы. А не, там зачынена. Все окей, все окей. Ну і, дарэчы, можна паспрабаваць тыркнуцца ў телефон. Тому что, ну а чому бы и не? Телефон зламаний, не працює, окей. Дуже неприємно бігчи тваром взад. До побачення, хлопчики. О, вось куды мы не забеглі. Глядзіце, куды мы потрапілі. Во-во-во, леваруч у верхняй палове. Вось сюды мы не тыркнуліся і дарма. Таму што нам насамрэч сюды і трэба. Хопа. Там ёсць лесвіца, якую мы не можам дастаць, але у нас ёсць штосьці ж мы ўзялі. Рэчы. О, вешалка. Давайте падыдзем да драбіны і паспрабуем скарыстацца. Ей. І гэткім чынам мы трапляем на другі паверх. Трошки складана. Мне здаецца, што гэта не звычайная халера для гандлёвых цэнтраў, але што паробіш? Галоўнае, што ў нас усё яшчэ ёсць набойчыкі, і мы прыйшлі кудысьці, не захраслі нідзе. Мапа. Анімацыі, бляха, анімацыі проста лютыя. І мы, дарэчы, з вами зараз знаходзімся у калідоры. Глядзіце, колькі тут яшчэ места. Божухна. Зачынена. Зачынена. Каталкі з нябожчыкамі. Гэта ж не шпіталь. Нічога. Едзець. Туды мы яшчэ паспеем зазірнуць. Давайте паглядзім, што ў нас ёсць у гэтым. Што гэта? Штосьці дзіўнае там у іх адбываецца ў гэтым вашым тэлевізары. Эпцюць. Бляха, колькі іх тутака. Штосьці, мне здаецца, гэта мы дарма робім. Буцкай, буцкай, буцкай. А! Яшчэ не трапляем.
Да божухна, чаму мы не трапляем? О, буцкай. Колькі мы вытрацілі набойчыкаў? Ёсць імавернасць, што мы вытрацілі зашмат набойчыкаў. І мы дакладна вытрацілі некаторую колькасць ХП. 2, 6. У нас засталося 8 набойчыкаў. Непрыемна. Але ж дзе мы? Шо гэта за месца такое? А, во, бачу. Набойчыкі і аптэчка. Прыемна. Дзякую. Куды мы зараз выйдзем? Мы зайшлі вось сюды, зараз выйдзем у нейкі калідор. О, і мы яго адчынілі. Так, я чую, ёсць ворагі тутака. Зачынена. Здаецца, гэта вось той велічэзны, таму што павольна перасоўваецца. Зачынена. Але сюды, хутчэй за ўсё, можна будзе зайсці. Ідзі ў сраку, велічэзны, страшны. О! Кудысьці ўвайшлі. Глядзі, мы памацалі шмат чаго ў гэтым калідоры. Выдатна, і патрапілі вось у гэты пакойчык. Окей. І вось можна заўважыць, што тыя дзверы, якія ў нас зачынены, але якія можна адчыніць, яны пазначаны трошкі інакш. Яны не перакрэслены, а проста адзначаны прамакутнікам чырвоненькім. Дужа добра. Так. Што гэта ў нас? Арэх. Мы зайшлі ў нейкую ювелірку. Неблага. Так. Там у нас нейкая бездань. Безданню не цікавімся. О, захоўванне. А, і вось мы зноўку выйшлі сюды, там, дзе ў нас былі тэлевізары. Окей. Да тэлевізараў, дарэчы, зайсці нельга. Шо там мы не памацалі? Вось гэтая дзвер. І вось яшчэ дзвер нейкая. Адразу каля таго месца, дзе мы выйшлі. Давайте паспрабуем туды прабегчы. Мы тут непадалёк захаваліся, таму гэта мусіць быць бяспечна. Вось адразу побач з вось гэтым месцам адразу леваруч. А, зачынены, окей. Давайте вось гэтая дзвер, вось гэта яшчэ нейкі ліфт. Ай-яй-яй. Ліфт не працуе. Зламана, зачынена. Ух. Паспелі праскочыць. Всё памацалі? Не, яшчэ, бачце, адна дзвер не памацаная. Окей, ну туды мы яшчэ вернемся, мабыць, таму што там вось тая дзвер зачыненая. Нам дакладна з ёй яшчэ будзе сустрэча. Давайте паспрабуем пайсці вышэй. Колькі ў нас набойчыкаў? Мы там падабралі, здаецца, трошкі штосьці чагосьці. 16. 10, 8, 18. Не шмат.
Трэба спрабаваць не надта біцца. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. О, кудысьці забеглі. Зноўку ў туалет забеглі. Давайте паглядзім, колькі тут усяго. Гэта у нас 3-й паверх. Тут у нас некаторая колькасць дзвярэй. І супер дзвер адзначаная паўмесяцам. Ну, не паўмесяца, просто урэзаным месяцам. Зноўку брудныя ўнітазы. А штосьці карыснае тут ёсць? А, здаецца, і няма нічога. А навошта мы сюды забеглі? Так. Дзвер, дзвер, дзвер. Адразу на выхадзе вось тут у нас дзвер зачынены. Зачынены. Жары сабе жары, не звяртай на мяне ўвагу. Зачынена. І тут усё зачынена, ці што, ці як? А, во! Вось тут не зачынена. Ля, глядзіце. О! Хтосьці смачна сабе еў. Засмажаны сабака. Нешта ёсць у страўніку сабакі. Ключык знайшлі. Мы з вамі знайшлі ключык у страўніку засмажанага сабака. Выдатна. Што можа быць лепш? За шклом у нас горад. Бачна, што мы не на першым паверсе. У Чварэнцы, ну, ёсць такое, ну, тут усё трошкі ненармалёвае. Так, карацей, нам зараз трэба. А, мы, хутчэй за ўсё, атрымалі ключык, вунь ад той дзвяры, што ў нас... Ай-яй-яй, да пабачэння. Што ў нас была ў тым калідорчыку, які да халеры цесны і непрыемны. Вось сюды бяжым. Вось сюды трапляем. Захавацца трэба. Айдзеся. Просто на ўсялякі выпадак, таму што страшна. І пабеглі сюды. Так, не сюды. Ля, я згубіўся. А! Ну, ні халеры ж не бачна, алё. А, во, вось сюды. Не сюды. Тут ліфт, які не працуе. Навошта мы сюды прыбеглі? Так. Навярнулі кругаля, пакуль монстр у нас з гэтага боку, мы там спакойна пройдзем. Супер няўтульны калідорчык. Просто суперскі, асабліва ўлічваючы нязручную камеру. Да развярніся, божухна. Во, прыгатаваны ключ ёсць. І мы патрапілі у сталоўку. Оба. А вось цяпер мы з вамі небяспечныя і ўзброеныя. У нас цяпер ёсць не толькі наш сцізорык і пісталет, а яшчэ і сталёвая труба. 3 фунта, не 3 фунта, а 3 фута.
Фунт гэта вага, а фут гэта даўжыня. 3 фута гэта метр. Метровая сталёвая труба. Выдатна. Яшчэ я бачу тут аптэчачкі. І ні халеры не бачу, таму што камера няўтульная. Так, мы на штосьці яшчэ глядзелі. Ці мне падалося? Штосьці яшчэ там было? Нагадаю, што ў гэтай гульні ў нас няма аніякіх маркераў. Трэба сачыць за тым, як рэагуе на наўколе галоўная гераіня, як яна разварочвае галаву да чагосьці. Гэтым мы можам карыстацца, каб заўважаць карысныя рэчы. Так, дзе мы? Мы побач з вялікай заляй. Вось гэтай. Зараз будзем бегаць там, дзе мы бегалі, памятаеце, па колу. Опа, адчынена. А куды вы? А, гэта тое месца, памятаеце, гэта дзе быў хлеб. Гэта вось яно. Але зараз тут ні халеры не бачна і ні халеры няма. Мабыць. А, глядзіце, ёсць. Пральны парашок. Выдатна. І праход кудысьці. А што гэта за праход такі? Мы зайшлі сюды і патрапім у гэты калідорчык, ці як? Дзе мы? Во, мы выйшлі сюды, окей. У нас лева-руч дзвер. Давайте праверым. Зачынена. Радыё не шуміць. Пакуль што. І гэта добра. Вентыляцыя. Вентыляцыю мы выключылі. Ну, паглядзець уперад можна, калі ласка. Воу-воу-воу-воу-воу. Штосьці мне здаецца, што гэтыя жэўжыкі нас могуць пашкодзіць. А! Ну так. Страшна і небяспечна. Абсалютна разумею цябе. Калі я не памыляюся, ад вось гэтай лухты нам дапаможа сумяшчэнне вось гэтых дзвюх рэчаў. Мы змешваем бытавое хімло і з дапамогай гэтага забіваем матылёў. У гэтай гульні шмат нястрашнага і не небяспечнага арыгана. Тут ёсць да халеры проста прыгожых момантаў. Атмасферных, романтычных. Так, хутчэй за ўсё мы там усіх забілі. І цяпер нам трэба праветрыць. Давайте паглядзім, ці забілі мы матылёў. Забілі. Выдатна. Там у нас зачынена, вось яны ляжаць на падлозе. Неситесь, яшчэ дзверы. Так, дзе мы швэндаемся? Мы з вами пайшлі, вось зараз у нас будзе доўгі-доўгі калідорчык і яшчэ шмат дзвярэй. Божухна. Ну, пайшлі. Вось ён доўгі-доўгі калідорчык, спадзяюся, у ім нікога няма.
Радыё маўчыць, таму можна спадзявацца на тое, што радыё маўчыць, але страшныя гукі ўсё яшчэ ёсць. І пайшлі мацаць дзверы, якіх тут да халеры. Вау. А, ну тут, здаецца, ўсё окей. Мяска. Набойчыкі. Ой, глядзіце, колькі набойчыкаў. Нешта іх да халеры. Чосьці мне гэта не падабаецца. Зачынена. Зачынена. Не зачынена. Рэтрыт. Спакойна. Не спяшаемся. Таму што ссыкатна трошкі. А, мы зайшлі вось туды. Тут яшчэ некалькі дзвярэй, давайте іх памацаем. Потым пойдзем сабе далей. Тут спакойна, таму чаму б не памацаць дзверы? Яны такія прыгожанькія, брудныя. Дызайн гульні — гэта проста нешта немагчымае. Ага, тут у нас бездань. Так, карацей, нам вунь туды, там бездань, і мы гэткі, вось мы зараз заходзім у пакойчык, вось там, бачыце, роўна праваруч. І з гэтага пакойчыку мы выйдзем у галерэю. І там, хутчэй за ўсё, будзе боляча. Ну шо, пайшлі? Давайте, мабыць, захаваемся. А, не-не-не-не. Давай просто пробежим. Так. А тут я чую бензопильных жевжиков. И собаки, и бездани. Спокойно, спокойно, не падаем. Не падаем, ухиляемся. Мацаем двери, бежим, бежим, ухиляемся. О, кудысьці зайшлі. Захоўванне. Якое атмасфернае захоўванне. Хух. Тіскі. Лякі, якія брудныя, якія заіржаўленыя, акрываўленыя ціскі. І мы ведаем, што ў іх трэба ўвапхнуць. У нас ёсць арэх з ювелірнай крамы. Мы зрабілі пштынк. І што мы дасталі? Каштоўнасць. Месяцовы каменьчык. Як я разумею, гэты каменьчык дапаможа нам пралезці. Памятаеце, у нас на 3-м паверсе былі дзверы там з вершыкам. Магчыма, менавіта гэты каменьчык нам туды і трэба ўсунуць. Зараз мы вось тутака, вось у нас захоўванне. І зараз мы пабежым праваруч. Там што там можа быць шорткат. О, гэта сапраўды шорткат. Ля. Ля.
Вітанкі, Паулік. Зараз мы прабяжым у нейкае больш бяспечнае месца. Да ты здохнеш ці не? Буцкай. Тут таксама хтосьці ёсць. А, ну гэта тое месца, дзе ёсць вось гэты скатыняка. Ля, і тут хтосьці з'явіўся. Хух, прабеглі. Все, мы зноўку каля тэлевізараў. Не час для вадзіцы. Вітанкі. Хух. О, жудасна, шо піпец. Зараз захаваемся і пойдзем спрабаваць усунуць той каменчык у тыя дзверы. Гэта гульня ўвогуле не... Тут не прадугледжана спроба прайсці яе сілай. То бок літаральна тут столькі варагоў, што аніякага здароўя, аніякіх набочкаў не хопіць 100%. Ай-яй-яй, вы шо, шалелі? Ён проста заблакаваў выйсце. І шо, і як? Ён сюды не можа патрапіць? І я не надта. І що ти мені прапануєш? Не достаю трошки. А ён достає. Скотиняка. Ну, слухайся, яго трэба будзе застрэліць, відаць. Колькі у нас набочкаў на пісталет? Дарэчы, мы ледзь жывыя. Давайте бахнем аптэчку. Ну, у нас нібыта дастаткова набойчыкаў на пісталет. Паулік, я не бачу твою прапанову, таму што Twitch закрыў мне зорачкамі твою прапанову. Хтосьці ты дрэнна напісаў. Десять набойчиков сандалили. 11. Буцкай хизер. Буцкай яго. Буцкай. Малайчинка. Так. Ну, Паулік, гэта будзе незручна, таму што, як ты можаш заўважыць, мы гуляем за дзяўчынку. А ты бачыш? Месяцовы каменьчык утыкнулі ў дзверы, і цяпер яны адчыненыя. Там унізе у нас швэндаецца жэўжык, мы памятаем, мы яго не забілі. І мы на трэцім паверсе вось роўна ў цэнтры вось на гэтай рамбавіднай халеры стаім. Гэта проста незручна, Паулік, алё. Гэта нават табе будзе незручна. Раю паспрабаваць і атрымаць па пысе за гэтую спробу. Ах, хізер так увогуле. Няхай лепш яна карыстаецца пісталетам. Давайте паглядзім, што ў нас. ХП нібыта нармалёва. Дзе ў нас пісталет?
У нас ёсць 37 набойчыкаў. Гэта мусіць хапіць. Спадзяюся. Цалкам пахіліліся. Вось вы можете заўважыць, як выглядае ХП, калі яго цалкам адхілілі. І ўсё, палезлі. З улікам таго, што мы вылезлі на 3-й паверх, і вось цяпер у нас тут нейкая драбіна з максімальна высокага месца ў самы цэнтр. Хутчэй за ўсё, нас там чакае босс. Вось тутака мы бегалі. Там жэжык, якога мы не забілі. Вітанкі ніндзя. Што табе не падабаецца? Ну так захасі. У нас тут босс. Драбіна зламалася. Дзякуй за штосьці, зялёная рагана. Стымулятор. Перад гэткім боссам не дапаможа стымулятор. Боже мой, якая лютота. Ай, спокойно. А, достал. Поднимайся, Хизер. Поднимайся. Ёж не ваншотный. Поднимайся. Воу. Ау. Кудысьці папоўз. Давайте паглядзім, што у нас по ХП. ХП нібыта нармалёва. Зброя перезараджаемся и ресурсы. У нас есть 22 набойчика. Не шмат, не холера. Да, спокойно. Божух на эти жудостные скотыняка. Глядим, где он может вылезти. А, спокойно. На тебе. О! Фух. Перемогли. Я амаль что не боялся. Я все окей, все окей. What? It's the shopping mall just like before. І мы павярнуліся у звычайную версію гандлёвага цэнтру. Для тых, хто не ведае, гэта асноўная фішка ўсіх гульняў Silent Hill. У нас ёсць чоткае раздзяленне на розныя сусветы. Ёсць сусвет звычайны і ёсць сусвет побач са звычайным, так бы мовіць. То бок сусвет як звычайны, але выкрыўлены. То бок літаральна тое ж самае, што ёсць у нас, але запэцканае крывёю, заляпанае іржой і напоўненае
нашымі асабістымі жахамі. Жахамі кожнага, хто патрапіць у гэты сусвет. Ну, дарэчы, тэлефоны не зламаныя. Памятаеце гэтае месца? Это тое месца, дзе мы швэндаліся, ось там, у нас зараз будуць туалеты. Якое ўсё чысценькае, вы паглядзіце. Тут нават кніжкі прадаюцца. О, ladies. Зачынена. Gentlemen's таксама зачынена. Крыцей нам не сюды. І такая цішыня. Асабліва пасля гэтага боса, это аж піпец. Всё зачынена. Мапа працуе? Ну так. Ці дадуць нам проста выйсці? Heather, It's you. what just happened? You must be one of them. What did I do? And what do you mean by one of them? You're in on this with that Claudia, aren't you? Claudia? What about her? А, так ты Yeah, яе fine, ведаеш. That's all. So you are one of them. Claudia did all that? Look, I was just hired to find you. I'm not on anybody's side. I don't know anything about this. Why don't you start by telling me what happened here? And that monster. What the hell was that? Ён іх таксама бачыў. More than you do. All I know is that things are getting really screwy around here, and I got a weird feeling it's got something to do with me. Maybe you're just an innocent bystander, but I can't feel sorry for you because you dragged me into this. You know, if you hadn't found me... What are you talking about? What's so special about you anyway? If I knew that, I wouldn't be so confused, would I? But I know there's something. Something I've been running from and forgot for a long time. How did I remember that? Заўжды праблемы з гэтымі дэтэктывамі, з гэтымі рэпарцёрамі. I'm taking the subway home. What should I do? Hell if I know. Працей, развітаўшыся з дэтэктывам, мы з вамі ідзем у метро. Зараз у нас з вамі тут, так бы мовіць, карагод гарадскіх жахаў. Бок мы з вамі зараз былі ў закінутым гандлёвым цэнтры, а зараз ідзем на станцыю метро. І як за закінутым гандлёвым цэнтрам, тут около нас бачна, што абсалютна нікога няма. Для мяне насамрэч гэта нязвычна, таму што менскае метро мае расклад, яно зачыняецца ў пэўны момант.
То бок уначы зайсці туды проста немагчыма. А ў іх тут магчыма. Тут цёмна, бязлюдна і піпец як ціха. Нам з вамі трэба знайсці захоўванне. Мапы, хутчэй за ўсё, у нас няма. Не, няма. Мапу таксама трэба знайсці. Жэнтончык, вось я не ведаю, як мы зараз пройдзем куды-небудзь. О, мапу знайшлі. Дык, а мапа метро? Мапа тэрыторыі. Стэш ё трэш. Во. Квіток, аўтамат зламаны. А тут мы бачым паперу. На квітковай машыне ёсць газета. Жудасны інцыдэнт на Ляшчынавай вуліцы. 23:00 4 числа чалавек, чакаючы цягніка на платформе, зваліўся і быў абезгалоўлены цягніком. Ахвяра была забіта імгненна. Чатыры гады часопісу. Не халера сабе, яны тут прыбіраюцца нячаста. Але ж цішыня напружвае. Так. Ці можам мы тутака прайсці? А, вось давайте паспрабуем. Зачынена, зачынена, прайсці нельга, на жаль. А, тут, бачце, ёсць праход проста. І працоўнікаў няма. Божухна. А, і вось тутака нармалёвая мапа, я бачу. Эге, Хейзел-стрит. Давайте паглядзім на розныя паверхі. Вось тут мы зараз прайшлі. Тыркнуліся літаральна ў кожную дзверку. Выйшлі ад Централ Сквер. Божух, на якое заблытанае метро. Пачынаюцца дзіўныя гукі. Божух, на што гэта за гукі такія? Хтосьці рыкае. Што б вы зрабілі, калі б пачулі гэткія гукі у метро? Натуральна, хтосьці рыкае. Дуже-дуже непрыемна. Дзякуй, Рогана. Добрых табе сноў. Няхай табе сніцца не Silent Hill і не метро. Так, ланцугі злучаюць дзверы, узмоцненыя нітам і арэхам. Зноўку арэх, дарэчы.
зачынена. А вось туды прайсці можна. Давайте не спяшацца. У нас яшчэ ёсць дзе што паглядзець і памацаць. Гэта ў нас адным паверхам ніжэй. Ці гэта мы? Опа. Яка ж цішыня. Нейкі капец просто. І сюди таксама можна прайсці. Давайте, монстраў не чуваць, таму давайте просто паходзім, пакуль даюць. І гэта ў нас ужо выйсце да цягнікоў. Туды мы спяшацца не будзем. Спачатку знойдзем захоўванне. А, і вось яно, халера захоўвання. Божухна. Мы да яго трошкі не дайшлі. Вось тут мы штосьці паглядзелі. Пажарны экзіт зачынены. Давайте захаваемся. І працягнем ужо потым. І працягнем, дарэчы, мы на Ютубе. У тым сэнсе, што увогуле гэты стрым зараз адбыўся таму, што узімку мы гэтую гульню праходзілі, але я не мог заліць на YouTube запіс таго праходжання, таму што згубіўся першы стрым. Таму вось зараз мы зноўку перапрайшлі пачатак. Цяпер у мяне ёсць запіс, і цяпер я магу заліваць усё на YouTube. Таму працяг, калі ласка, зазірайце на YouTube, глядзіце на YouTube. Гэтую гульню мы з вами прайшлі ўжо ўзімку. Але мы яшчэ што найменш 2 разы пройдзем, таму што у нас яшчэ ёсць 2 канцоўкі, якія трэба атрымаць. Таму да яе мы яшчэ вернемся, але на экстра складанасці, з суперзброяй, усё гэткае такое вось. Опа. Эк. А зараз паглядзім, ці можна да каго-небудзь пайсці рэйдзікам. Калі хтосьці застаўся. Бачу ватафаку і бачу каточка. Давайте да ватафакі зазірнем, мабыць. Бачу каточка. Давайте да ватафакі. Дзякую, Вячаславік. Будзем спаць 8 гадзін. Абавязкова. Так, ватафака там штосьці глядзіць. Знойдзена анамалія. Што ён глядзіць? Нейкае кіно глядзіць. А, ён глядзіць, дарэчы, гэта самае. Blade Runner 2000 і колькі-то там. Файна, ухваляю. Рейд ватафака. Велічэзны дзякуй за то, што глядзелі сёння перапраходжанне пачатка 3-го Silent Hill'у. Гэта было файна. Было прыемна сюды павярнуцца і яшчэ раз памацаць самы-самы пачатак. Всё, паляцелі.